Усіх вітаем, вы на канале Радыё Рацыя. Галоўныя навіны тыдня, правакацыя з атакай на аўтобус з беларускімі дзецьмі. Якія наступствы, што азначае рэакцыя Лукашэнкі? Беларусы, будьце паінфармаваныя і падрыхтаваныя. Летняе надвор'е, сезон адпачынкаў, курсы валют. Усе гэтыя актуальныя пытанні сёлета падобна будуць не самымі актуальнымі. Самае важнае вайна і палітыка, знешнія фактары, якія з вялікай долей імавернасці істотна зменяць сітуацыю ў Беларусі. На прайшоўшым тыдні былі заўважаныя прыкметы вялікага пералому. Што здарылася? Пералічым у гэтым відэа, таксама прагушаць каментары ад вядомых людзей, у тым ліку з Украіны. Каментары, якія прымушаюць задумацца. Беларускі след у забойстве расейскага акцыяніста Сямёна Скрапецкага ў Польшы. Прагушыць каментар ад чалавека, які размаўляў з ім адным з апошніх, мы пачынаем. Рацыя. Сцэнары, пра якія мы даўно папярэджвалі, пачынаюць спраўджвацца. Тут важна пачаць не з дронавай атакі на аўтобус з беларускімі дзецьмі ў Бранскай вобласці РФ, а з агульнага кантэксту. На вачах пагаршаецца сітуацыя для Крамля ў сувязі з вайной. Аператыўных поспехаў расейцамі не дасягаецца, хоць яны фактычна ўжылі амаль усе магчымыя інструменты. І нават ударылі па Успенскім саборы ў Кіеве. У сваю чаргу украінцы ўжо дастаюць да Масквы. На прайшоўшым тыдні правялі найбольшую атаку сталіцы РФ за часы вайны пры дапамозе малой авіяцыі. Там палае нафтазавод у Капотні, а гэта ў межах іхнай кальцавой. Людзі скардзяцца на нафтавы дождж. А далей зразумела, у Маскву паляцяць балістычныя ракеты украінскай вытворчасці. Сітуацыя для Расіі будзе пагаршацца, рэйтынгі Пуціна будуць абвальвацца. У гэтым сэнсе і амерыканцы пачнуць ціск на Пуціна, стаўшы на бок Украіны. Па вайне ў Іране учора падпісалі папярэднія ўгоды, як паведамляецца, дыстанцыйная. Але звярніце ўвагу, як змянілася рыторыка Трампа ў адносінах да Пуціна. Ужо не сябры. На саміце Вялікай сямёркі ў Францыі на прайшоўшым тыдні Трамп, увага, заклікаў удзельнікаў заняць больш жорсткую пазіцыю для вяртання ўкраіны акупаваных тэрыторый. То бок рыторыка ўжо нават не пра спыненне вайны па лініі размежавання, бо Пуцін па сутнасці адмовіўся спыняць вайну, нават здавалася б на выгадных для сябе ўмовах. І гэта заявы Трампа, якога называлі ледзьве не хаўруснікам Пуціна. Вы бачыце, як прама зараз сітуацыя мяняецца не на карысць Расіі. У Пуціна застаюцца магчымасці маштабнай мабілізацыі, ужо ўскосна анансаванай, хоць гэта нясе рызыкі дэстабілізацыі ў Расіі. Насельнікі Масквы і Пецярбурга ваяваць не хочуць катэгарычна. Ёсць магчымасць ядзернай эскалацыі ў кірунку Украіны, супраць чаго выступаюць нават кітайцы. Гэта можа нанесці па Расіі сакрушальны удар ва ўсіх сэнсах. Існаванне Расіі будзе пад пытаннем. Ёсць варыянт па поўнай праграме задзейнічаць у вайне Беларусь, чаго Расія хоча прама зараз. Ад рупараў Крамля даносяцца галасы, што перамога будзе, калі дапаможа войска РБ. Прыйшоў час выконваць хаўрусніцкія абавязальніцтвы, бараніць саюзную дзяржаву і ўсё такое. І ў адказ на гэта ў пачатку тыдня Лукашенка дае нечаканае інтэрв'ю тэлеканалу Аль-Арабія. Інтэрв'ю, якое шакіравала Крэмль. Дыктатар Беларусі, дарагі хаўруснік Масквы, якога яны ў свой час прывялі да ўлады і фінансавалі, адчувае, куды хіліцца справа, катэгарычна адмаўляе магчымасць уцягвання ў вайну супраць Украіны свайго войска, сцвярджае, што не зможа абараніцца ад Кіева нават пры дапамозе Крамля, і нават далікатна, між іншым, просіць прабачэння ва Владзіміра Зяленскага, якога называе Уладзімір Александрович. Гэтую сітуацыю ў Расіі ўспрымаюць як здраду, адбываецца імгненная рэакцыя. У сераду 17 чэрвеня ў Бранскай вобласці Расіі малы дрон б'е па аўтобусе з беларускімі дзецьмі. Гіне жанчына, якая дзяцей суправаджала. Гэта жонка трэнера дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы Вікторыя Гарошка. Генштаб узброеных сілаў Украіны хутка адрэагаваў, у адрозненні ад шакаванага Лукашэнкі. Трагедыю назвалі правакацыяй з мэтай выклікаць у беларусаў нянавісць да Украіны і ўцягнуць войска РБ ў вайну. Трагічнае здарэнне з беларусамі ў Бранскай вобласці гэта не толькі правакацыя, але праверка Лукашэнкі на лаяльнасць. Як ён сябе павядзе? Бо і без расследаванняў зразумела, адкуль растуць ногі. Каб гэта быў украінскі баявы дрон, то на месцы здарэння, магчыма, не было б чаго фатаграфаваць. Лукашенка доўга не каментаваў далікатную сітуацыю. Пастаралася Міністэрства замежных справаў РБ. Нядаўні візіт Лаўрова ў Беларусь, напэўна, не быў марны. Там адрапартавалі, што дрон быў украінскі, паралельна галасілі ўсе расійскія прапагандысты і МЗС РФ.
Скаардынаваная акцыя, якая ў пэўным сэнсе Лукашэнку падстаўляе. Сам дыктатар у чацвер 18 сакавіка арганізаваў нараду з сілавікамі. Вось што было сказано. Мы не торопимся делать какие-то выводы, но мы четко констатируем факт, что это беспилотник украинского происхождения. То есть конспирологических версий тут предостаточно. Кому надо, тот отреагировал со своими замечаниями. Журналисты свои проводят расследование в ближайшее время. Надо взять на контроль, Александр Георгиевич, этот вопрос и доложить потом, что на самом деле там произошло. Родители, они это не отрицают, которые организовали эту поездку не то на отдых, не то на то, чтобы тренировать людей, играть в футбол в Геленджике или где-то. Слушайте, а у нас что, не хватает земли для того, чтобы в футбол играть? У нас полей не хватает для того, чтобы по-человечески нормально и детям, и взрослым командам заниматься футболом? Хватает. То бок дыктатар Беларусі публічна падыгрывае Крамлю, маўляў, дрон украінскі, галоўнае, каб у зону баявых дзеянняў не ехалі беларускія турысты, правядзём расследаванне, следства, даведаемся калі-небудзь. А лепш давайте забудземся пра інцыдэнт, каб я не праяўляў адназначнай пазіцыі, не быў заціснуты ў кут, а то мяне могуць паспрабаваць прыкончыць і Масква, і Кіеў. Давайте лепш усё адматаем назад. Дарэчы, спецслужбы адразу пачалі выпільваць з соцсетак аб'ектыўнае меркаванне наконт гэтай трагедыі. У тиктоку радыёрацыя відэа шло на сотні тысяч праглядаў, яго заблакавалі, нехта накідаў скаргаў. Але адматаць назад нічога не атрымаецца. Маем пераломны момант. Ці атрымаецца Крамлю ўцягнуць Лукашэнку і Беларусь у загадзя прайграную вайну? Пуціну выгадна, каб адцягнуць украінскія сілы, а ў Беларусі апакаліпсіс. Маскву гэта не хвалюе. А тут яшчэ і здзелка з амерыканцамі ў момант, калі Трамп адварочваецца ад Пуціна. Калі Лукашенко далей будзе даваць заднюю, ці не правядзе Крэмль аперацыю па ліквідацыю Лукашэнкі, якога паставілі перад адназначным выбарам? Як праявіць сябе пракрамлёўская пятая калона ў Беларусі? Якія алгарытмы яны актывуюць? Вельмі небяспечная сітуацыя. Хоць даўно было зразумела, што рана ці позна падобнае пачне адбывацца. І вось пачалося. У кожным разе жыхарам прымежных з Украінай населеных пунктаў і асабліва мястэчак і вёсак, якія знаходзяцца ля межаў з Украінай і Расіяй, трэба быць як ніколі пільнымі зараз. А ў вялікіх гарадах, у шматпавярховіках правярайце падвалы і пільнуйце падазроных людзей, каб у нас не паўтарылі аперацыю «Разанскі цукар». Нелюдзі гатовыя на ўсё, тым больш перад сваім канцом. На жаль, Расія гэта паўбяды. Украінцы таксама на пагатове і чакаюць, што Лукашенко можа атакаваць. А Кіеў пры сцэнары паўторнай агрэсіі з Беларусі падрыхтаваў ашаламляльны адказ. Словы нашага добрага і даўняга знаёмага Ярослава Чарнагора, спецыяльнага пасла ўкраіны, адказнага сёння за супрацоўніцтва з беларускімі дэмсіламі, не могуць не насцярожваць. Якщо Лукашенко буде і далі втягнутий в інтеграцію з Російською Федерацією, то це для нього закінчиться досить катастрофічно. Сам Лукашенко є особою дуже залежною від волі Кремля, і неучасть Білорусі в війні в прямому безпосередніх бойових діях проти України залежить виключно від Путіна, а не від, власне, Лукашенка. Тому говорити про якусь самостійність у прийнятті рішень я б не брався. І якщо війна закінчиться за участі Білорусі, то буде залежати від того, з якого боку Білорусь буде учасником цієї війни. Чи на боці авторитарного режиму Російської Федерації, чи на боці демократичних сил Європи за участі України і, можливо, вже білоруської демократичної держави. Сёння цяжка ўявіць варыянт, што Беларусь пад канец вайны возьме курс на дэмакратыю і заходні вектар, але падзеі могуць павярнуцца самым нечаканым чынам. Расія не пакідае спробаў экспарту хаосу з ухілам на беларускую праблему. Каб тыя ж краіны НАТО ў Еўропе без варыянтаў разглядалі нас як частку Расіі, і рэжым не меў аніякіх магчымасцяў заключаць нейкія ўгоды і балансаваць. Так, у панядзелак 15 чэрвеня ў горадзе Бяла-Падляска ў Польшы быў застрэлены расійскі мастак-акцыяніст Сямён Скрапецкі, сапраўднае імя Роберт Кузаўкоў. У тым ліку ён удзельнічаў у беларускіх акцыях, вядомы чалавек у колах беларускай мастацкай эміграцыі. Хоць сам, згодна нацыянальнасці, башкорт.
У тым ліку забойства было накіраванае на дэманізацыю спецслужбаў РБ. Маўляў, якое нахабства, сярод белага дня пасылаюць у Польшу секарыю і такое вытвараюць. За суткі да забойства Роберт звязваўся з беларускім калегам Уладзем Боханам. Абмяркоўвалі сумесную акцыю, якой не наканавана адбыцца. Наогул ён падаваўся заўжды мне чалавекам, які мала чаго баіцца ў жыцці. Суб'ектыўна мне падаецца, што гэта ўсё ж такі чэчэнскі след, вось, бо ён астатнія месяцы, можа нават больш за паўгода, актыўна высцёбвае у сваім такім рэзкім, сваёй рэзкай здзеклівай манерай Кадырова і яго прыбліжэнцаў. Вось, і пасля гэтага ў яго пагрозы сталі папросту рэгулярнымі. Вось, і наколькі я разумею, там пагрозы ўжо былі больш канкрэтныя, калі яму ўжо непасрэдна чэчэнцы з Чечні пачалі пісаць у прыватныя паведамленні. Ён таксама выкладваў сябе на канале скриншоты. Вось, таму, на маю думку, падобна ўсё ж такі да гэтага. У сувязі з забойствам Роберта Кузаўкова спачатку затрымалі дваіх грамадзян Беларусі. Пазней выявілася, што да забойства яны не датычныя. Мужчын адпусцілі. А падазраваным стаў чалавек, які перамяшчаўся па Польшы з грузінскім пашпартам. Ён затрыманы, і ён не беларус. Увогуле, палякі надзвычай мудра адсеклі наратывы пра беларускі след у гэтым забойстве. Не далі развіцца тэндэнцыі, дзеля якой у тым ліку забойства планавалася. За гады вайны і гібрыдных пагрозаў у краінах НАТО ў Еўропе вывучылі тактыку Крамля, якая называецца экспарт-хаус. На першы погляд Беларусь аддалі Расіі, але насамрэч Беларусь чакаюць у лоне цывілізаваных еўрапейскіх дзяржаваў. Беларускае пытанне ключавое ў плане еўрапейскай бяспекі. А Беларусі і беларусам давядзецца сябе праявіць, выйсці на авансцэну. Адбудуцца гістарычныя падзеі, будьце пільныя і да сустрэчы.